Фестываль сабраў самых таленавітых і творчых. На працягу года ішлі розныя этапы і канцэртныя праграмы фестывалю. У заключным этапе прынялі ўдзел 160 устаноў адукацыі. Больш за 20 тысяч таленавітых хлопчыкаў і дзяўчынак з усёй краіны. Сцэна арт-вакацыі сабрала вакалістаў, хоры і танцавальныя ансамблі розных напрамкаў. Заключны канцэрт складаецца з некалькіх блокаў – народнага, военнага і эстраднага. Основная задача стоит это средствами художественного творчества, гражданско-патриотического воспитания нашей молодежи, конечно же. Ну и также развитие их художественных способностей, творческих способностей. Также это профессиональная ориентация, которая при помощи нашего фестиваля проходит по всей стране, так как зрителями являются и школьники старших классов. Это обычные школьники, учащиеся учреждения профессионально-технического образования. Это настоящие будущие строители, маляры, повара. Они все поют, танцуют, электротехнические колледжи, строительные колледжи. И все поют, все танцуют, все читают, играют на музыкальных инструментах. Фестываль арт-вакацыі чарговы раз пацвярджае, што беларуская зямля багатая на таленты. Фіналісты выступаюць на сцэнах краіны ў розных рэспубліканскіх мерапрыемствах. Для пераможцаў таксама падрыхтавалі ўзнагароды дыпломы, кубкі і насычаную экскурсійную праграму.